Я беларусам уже шмат гадоў жадаю першае нічога не баяцца, потому что ад гэтага шмат чаго залежыць. Чым меней мы боимся, тым болей яны баяцца нас і тым меней у іх шансаў. І па-другое, вельмі банальна, я жадаю беларусам і ўсёй Беларусі свабоды, потому что гэта такая фундаментальная рэч, без якой нормально жыць немагчыма. Вось гэта все мои пожаданні на дадзены момент. Не, пожаданні можа быць яшчэ мільён, но сёння вельмі горача, таму каротка. Самае асноўнае. Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, і жыццё цябе возьме ў пятлю, зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Калі выйдзеш у горад ці залезеш у горы і з людзьмі усталюеш кантакт, зразумееш тады, што і сёння, і ўчора наша месца на крокі так. Эй, ла-ла-ла, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галілея і Боба Марлея, не было Сальвадора Далі, ні Леніна, ні Леннона, ні Капалінея, кіти чарапахи были. Дети! Эй, ла-ла-ла-ла! Только давайте не сюрпризов не будет зараз, а поменяем слово на «ты не чакай, чакай не достала». Добро? Чакай не достала, спеет. Добро? Так, Яска, я тут командир. Чакай не достала будешь ты. Так, давайте. Раз, два, три. Эй! Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чакай не достала. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Еще раз! Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, чакай не достала. Классно. Решаем? Эй, ла-ла-лай, никто не чакай, и ты не чакай. Чым меней мы боимся, тым болей яны баяцца нас і тым меней у іх шансаў.